На каляды к сыну. Апавяданне з метрака Бядулі. Хмаркі насіліся над лесам. Розныя па колеры і фасоне, яны часта ахаплялі вялікую частку неба і тварылі багатыя малюнкі к таемным казкам сталетняга лесу. Удзень былі яны светла-пурпурныя, а ўночы залаціліся месяцам. Чаго-чаго ў іх не было. Цэлыя гарады з дзіўнымі замчышамі, горы, выспы, азёры, агнявыя звяры, працэсіі святых у белых вопратках, незлічоныя легіёны ваякаў на конях. Унізе лес гаварыў свае адвечныя гутаркі. Часам ён маліўся ціха-ціха, і толькі нейкі гук, нібы вокліч далёкага звона, данасіўся з чорнай глыбіні лясной далі. Часам бываў ён немы, гэтак мёртвы, немы і спакойны, як бы прыслухоўваўся да нейкіх таемных надземных спеваў. На хмаркі і на лес часта любіла пазіраць старая удава Тэкля, жонка нябожчыка Цыпрука, палясоўшчыка пана Шчубальскага. Жыла Тэкля адна ў старой хатцы на пагорку ля лесу. Хадзіла на падзённую, бокам-скокам туды-сюды і неяк гадавалася. Пан не выганяў яе з гэтай разваленай хаты, хаця пасля смерці Цыпрука ён наняў новага палясоўшчыка, але таму пабудаваў і новую хату. Тэкля любіла хадзіць па суседзях. Вельмі гутарлівая баба была, але любіла сядзець адна на прызбе і думаць сваю думку. Яна любіла пазіраць на стары лес і на сівыя хмаркі доўга-доўга, і старыя вочы прыкрываў смутак. Успаміны старадаўнія, як цені, лезлі ў яе душу. Праляцеўшыя годы маляваліся ёй ясна, жыва, быццам перад вачыма бачыць яна ўсё. Надта шкадаваць пройдзены час няма чаго. Помніць яшчэ і цяпер пабоі і лаянкі п'янага Цыпрука свайго. Затое адну пацеху мае яна, якая гоіць раны, адна надзея. Гэта ядыны сын яе, Лаўрук. Во хто сядзіць у яе грудзях, як верабей у цёплым гняздзе. Любіла яна сядзець на прызбе, пазіраць старымі вачыма на цёмны лес, на адвечныя хмаркі. Усё жыццё яна была загнана ўсімі, і калі нават і бывалі хвілі радасці, то вочы не пакідалі выразу вечнага смутку. Думала яна аб сыне сваім, які жыве ў вялікім горадзе. Думала і цешылася. Жыве ён сабе там панам, як людзі кажуць. Лаўручок яе, быўшы яшчэ хлопчыкам гадоў 10, спадабаўся вельмі пану Шчубальскаму за прыгожы від і спрытны розум. Бяздзетны пан забраў яго к сабе, адзяваў па-панску і, падвучыўшы крыху, аддаў пасля ў горад вучыцца. У лістах да пана часамі успамінаў ён сваіх бацькоў. З радасці і ўцехі яны проста не ведалі, што рабіць. Жартачкі гэткага удалага сына маюць. Першы раз, як ён на каляды прыехаў з горада да пана, дык бацькі яго зараз жа прыляцелі на панскі двор і доўга адстайвалі ў кухні, пакуль сынок з'явіўся к ім. Шчасцю іх канца не было, як угледзелі яго ў чорных суконных вопратках з бліскучымі гузікамі,
якраз асэсар. Праўда, калі маці кінулася да яго абдымаць і цалаваць, дык ён засаромеўся крыху і адсунуўся ў бок. «Апанеў», – кажа потым маці, – «і далікатным зрабіўся, і гаворыць па-панску». «Эт», – казаў бацька, – «думаеш, што дык і ён панам будзе? Глядзі, як ён ужо смяецца з нашай гутаркі, ды з нас. Гэта мне не надта падабаецца». Маці не звяртала ўвагі на гэта. Слепа радавалася, фанабэрылася перад суседзямі. Скора паны зусім выехалі адгэтуль. З таго часу яны ўжо болей не бачылі свайго Лаўручка. Тым часам Лаўрук вучыўся далей. Як скончыў гімназію, пан выправіў яго на адукацыю ва ўніверсітэт. Бацькам сваім ён ніколі нічога не пісаў. Але пан, аддаўшы ў арэнду двор, усё ж такі сам прыязджаў штогод даведацца і расказваў ім, што Лаўрук вучыцца ў адвакаты. Цешылася маці. Во будзе падмога на старасць. Цыпрук на гэта ёй часта гаварыў: «Гэт, дурная ты авечка, яго падмогу сарока хвастом замяце. Чакае ад яго пад старасць пацехі, як ад рабой сучкі яек. Замаўчы ўжо, стары як малы. А ты, брат баба, зусім дурная авечка. Ці ты не бачыш, што твой Лаўручок зусім чужым зрабіўся для нас з таго часу, як папаў пад панскую апеку. Нешта не цешыць ён мяне». Цыпрук памёр. Старая Тэкля асталася адна, і тады яшчэ болей запанавала ў душы яе цяга да сына. Гэта быў увесь яе скарб. Матчына сэрца адкрыла ўсе таемнікі свайго кахання. Заўсёды, калі была яна адна, думала аб сыне. Суседкам гаварыла, што сынок такі гэтакі, хваліла яго. Смачна ёй была сухая скарынка хлеба, а без хлеба таксама было добра. «Эт», – думала яна, – «дык што ж там, абы толькі хацела, дык у Лаўручка свайго вунь як зажыла, абы толькі захацела». «Эх, Тэкля, Тэкля», – гаварылі ёй часта суседкі, – «паехала б да сына ў горад, ці табе гэтак і век свой дажываць? Ты ж адна, як корч той на пасецы». «Не бяда», – адказвала яна, – «абы толькі захацела. Мой Лаўручок гэткі багаты, як людзі кажуць, што бадай багацей за самога пана Шчубальскага, абы толькі захацела». Прайшло яшчэ пара гадоў. Зрабілася Тэкля сухой, нізенькай, згорбленай бабулькай, зморшчанай, як той грыб. «Вось дурная», – казалі людзі, – «мае гэткага багатага сына, а сама бадзяецца невядома як і дзе». Падышлі каляды. Увесь абшар быў пакрыты снегам. Вёскі занесены гурбамі, быццам казачныя замчышы. А лес зрабіўся сівым і паважным. Апошнія каляды, зусім ужо я слабенькая. Не хацелася ёй адной аставацца ў пустцы каля лесу і пад выццём ваўкоў куцю ладзіць. І давай, быццам гарачыя вуголлі, закрытыя попелам, выгортваць сэрца наверх свае захаваныя жаданні, сваю глыбокую веру ў даражэнькага сына. Давай, думае, дабяруся ўжо да яго, бадай ці дацягну да вясны. Шмат дакучаць я яму не буду, будзе яму там клапаціцца аба мне, і шкада ж яго. «Пайду да сына», – разнесла яна назаўтра па ўсёй ваколіцы
І гэтак намалола ім розныя гутаркі, што проста усіх суседзяў зайздрасць пабрала. Жартачкі, гэткага сына мае. Ён там у судах цэлы асэсар, паперы піша, і ўвесь свет проста дагары нагамі круціць. Ускінула Тэкля хатулачку на плечы, пару лапцей на запас узяла, развіталася з бабамі і пусцілася ў дарогу. Да горада было міль 6. Выбралася раніцай на снежнае поле. Кажуць, ён там ажаніўся з багатай паненкай. Напэўна, унукі жэўжыкі ёсць. На зморшчаным твары ззяла шчаслівая усмешка. Яна адвярнула таўстую хустку ад вачэй, каб разглядзець, ці шмат ужо дарогі прайшла. Уга, і не думала. Ногі самі нясуць мяне, як бы 30 гадоў таму назад, і марозу не баюся. І яшчэ з большым імпэтам няслі яе старыя ногі да роднага сына на каляды. І шчасце яе расло. Вось дзе жаданне сэрца яе споўніцца. Вось калі зажывець яна, як сыр у смятане. Глупства, што часамі нябожчык Цыпрук гаварыў: як гэта ён мяне не прыме? Я ж яго матка, я ж яго гадавала і карміла. Ён жа уся пацеха мая. Кончыўся дзень. Тэкля начавала ў незнаёмай вёсцы. Добрыя людзі накармілі яе і абагрэлі. Яна ўсім расказвала, што ідзе на каляды да сына. І гэткім тонам, гэткай шчаслівай гутаркай ажно сяляне з нейкай асобай павагай пазіралі на яе, ды пачалі прасіць, каб яна там у сына за іх заступы прасіла у судах. Ранюсенька яна зноў кранулася ў дарогу. Скрыпеў снег пад нагамі. Белыя абшары палёў драмалі пад супакоем нямой цішы. Рэдка-рэдка, калі дзе на хвоі закаркае варона, ды, падымаючыся ўверх, страсяне з галін вялікія камы снегу. Рэдка-рэдка, калі фурманка пакажацца з лесу, сярмяжнік занукае на кабылку сваю на розныя лады, упрэцца ў аглоблю, натужыцца і не з месца. Воз з бярвеннем цяжкі. Рэдка-рэдка, калі званочак зазвоніць, і панскія санкі віхрам прынясуцца па нямым белым гасцінцы. Тэкля ідзе ды ідзе. Млеюць старыя ногі, а топкі, як калоды, зрабіліся, цяжкія і цвёрдыя. Нічога, горад блізка. Ужо здалёку відаць вежы цэркваў і касцёлаў, якія золатам у небе адліваюцца. Вось і муры рознафасонныя, вось і гоман горада даходзіць да яе вушэй. Скора ўжо спраўдзіцца яе апошняе жаданне. У старых вачах бліснуў радасны аганёк. Нічога, у сына адпачну, старыя косці выпрастаю. Вось пачаліся цёмныя вуліцы шумнага, як бы ашалелага горада. Тут ужо Тэкля збілася з толку, не ведала, куды павярнуцца, у каго дапытвацца. Людзі спяшаюць, пірхаюць, рамізнік чуць не пераехаў яе. Страшна. Адважылася яна папытацца аднаго, другога, дзе тут яе сын жыве. Ён тут аблакатам, лаўруком завецца. Хто пажартаваў ды паглядзеў на яе як на дурную, хто адвярнуўся ды пайшоў сваёй дарогай, а хто з жалю торкнуў ёй у руку капеечку. Гэткім чынам нехта давёў яе да гарадавога.
Той пачаў распытвацца і, ніякага толку не дабіўшыся, павёў яе у вучастак. Там яна пераначавала, галодная і змёрзлая. Назаўтра, даведаўшыся, хто гэты яе сын, адвялі да яго. Стукалася яна ў дзверы, пакуль нехта адчыніў, высунуўся напалову. Паглядзеў на яе і крыкнуў: «Ідзі, ідзі! Канца няма жабракам гэтым!» «Пусціце, я да сына свайго іду, да Лаўрука». «Да Лаўрука? Да сына? Да Лаўрэнція Кіпрыяновіча? Ага, я маці яго». Той змерыў яе з ног да галавы, пакуль яна расказвала, што яна з вёскі да Лаўрука на каляды прыйшла, і з усмешкай пусціў у кухню. Тут сабраліся слугі і давай шушукацца і распытвацца. Тым часам адчыніліся дзверы з другой стараны, ды ўвайшоў малады пан у чорным сурдуце. «Лаўрычок мой, сынок!» Як непрытомная кінулася да яго Тэкля. «Роднень!» Ён раптам пачырванеў, паглядзеў на слуг, ды хрыпла крыкнуў: «Чаму вы пускаеце ў пакой розных жабрачак шалёных? Ідзі, ідзі!» Звярнуўся ён да яе глуха, адрывіста: «Ідзі, старушка, я цябе не знаю». «А сынок мой, а Лаўручок ты мой, маткі сваёй не пазнаеш? Гэта ж…» Ён бразнуў дзвярамі і пайшоў у пакой. Той самы лёкай выправадзіў яе за дзверы. Як зышла з маляваных сходаў, як апынулася на шумным тратуары каля варот, яна сама не памятала. Ачухалася толькі тады, калі той самы лёкай яшчэ раз выйшаў да яе і торкнуў ёй у скручаныя ад холаду пальцы нейкія паперкі. «Ад пана!» Яна нават не чула, як з закалелых пальцаў выпаў гасцінец роднага, доўгажаданага сына. Некалькі трохрублёвых паперак прыліплі да макраватага тратуара.